Вы слухаеце падкасты свабоды. Пакуль іншыя дзеці на занятках у школе, у расійскім Сочы 14-гадовы Мікалай Лукашенка катаецца на лыжах разам з бацькам і Владзімірам Пуцінам. Якая цяперашняя і будучая роля галоўнага вучня краіны? Коля Лукашенка – гэта наследны прынц ці жывы талісман? Абмяркоўваюць Анна Соус і Юрий Даркахрус. Сёння мы пагаворым пра феномен Колі Мікалая Лукашэнкі. Ён быў разам з бацькам і на сустрэчы з папам рымскім, Іоанн слухаў прамову бацькі, седзячы побач з міністрам Макеем, і шмат у якіх іншых краінах бываў разам з Александром Лукашэнкам. Вось і зараз у расійскім Сочы Мікалай катаецца на лыжах разам з бацькам і Владзімірам Пуцінам. Ганна, а на што гэта Лукашэнку старэйшаму? Ці гэта намёк на пераемства, маўляў, прынц-спадкаемца, так бы мовіць, але прынц яшчэ падлетак, а пачалося гэта ввогуле яшчэ тады, калі ён быў дзіцём. Навошта гэта? Я нагадаю, што самая першая згадка пра Колю была, калі таму было 3 гады, яшчэ ніхто яго нават не бачыў, і першае, што Александр Лукашенко сказаў, што гэта мой 3-й, самы малодшы, ён якраз будзе прэзідэнтаў, тады пасмяяліся людзі, вельмі сур'ёзна не ўспрынялі, але ўсё тое, што адбываецца все гэтыя гады, сведчыць якраз пра тое, што яго робяць так паступова, мэтанакіравана прынцам-спадкаемцам, але вельмі важна яшчэ нагадаць, што публічнае з'яўленне Мікалая Лукашэнкі разам з бацькам гэта была таксама і парада брытанскага піяршчыка Александра Лукашэнкі, лорда Белла, перад чарговымі выбарамі. Это такі была спосаб, такая парада, чалавечыць вобраз, зрабіць яго больш блізкім звычайным людзям. Ось бацька, які так апантанна любіць свайго сына. Я не ведаю, ці была дасягнутая гэта мэта чалавечвання, але што людзі дакладна за все гэтыя гады прызвычаіліся да такой сталай прысутнасці малодшага сына, гэта дакладна. Это ўспрымаецца як дадзенасць, як дождж. Што нязменны Лукашенко, што нязменны Коля з ім, толькі што все вышэйшы і вышэйшы з кожным годам, і ўжо і ў школах на спецыяльных там былых палітінфармацыях, а цяпер дадатковых занятках вывучаюць поспехі Мікалая Лукашэнкі у хакеі, таксама гэтую самую думку так паступова нават у школьную праграму праводзяць. Юра, я хацела вас запытацца, часам кажуць, што Лукашенко адэпт Савецкага Саюзу. Мы з вами жылі ў Савецкім Саюзе, ведаем гісторыю. Не было такога, так і жонак зрэдку можна было пабачыць, не тое, што дзяцей. Да, так я бы сказаў, не проста не было, а як бы было падкрэслена наадварот. В этом сэнсе все ж таки Савецкі Саюз быў аднапартыйнай дыктатурай. Это была ідэакратычная дзяржава, это была дзяржава ідэалогіі, а не дзяржава асобы. І в этом сэнсе, многія, я думаю, людзі, якія, скажем, вайну прайшлі, памятаюць як бы чутку, не чутку, показку, але калі Сталіну прапанавалі абмяняць сына Паўлюса на фельдмаршала Паўлюса, он нібыта сказаў: я солдат на генералаў, на фельдмаршалаў не меняю. І в этом сэнсе як бы во ўсе савецкія гады, там і пры Хрушчове, і пры Брежневе, сям'я, асабліва дзеці, яны ўвогуле нідзе не з'яўляліся. Як бы это хутчэй хавалася. Так, пры Хрущеве, скажем, был такі вершик: не имей 100 рублей, а женись как Аджубей. Редактор «Известий» Алексей Аджубей быў жанаты на дачце Хрущева, але ні пра якія як бы іх там уладныя перспектывы і блізка таго не было. Я кажу, наадварот, як бы падкрэслівалася і лінія ввогуле, як бы партыйная палітыка. Так, ужо ў апошнія гады Савецкага Саюзу сямейнасць, яна ўсё больш і больш як бы развівалася. Напрыклад, зяць Брежнева Чурбанаў стаў міністрам унутраных справаў, але ў прынцыпе гэта як бы не віталася. Это як бы хутчэй адмоўна ацэньвалася ўсім як бы ўсёй партыйнай лініяй.
Вот вы згадалі пра аднаго старэйшага сына Сталіна, я б згадала пра яго малодшага сына Васілія, лёс якога вельмі трагічна склаўся ад перыяду вседазволенасці. Так, магчыма, з ім там асабліва Сталін не з'яўляўся на публіцы, але вялікія ў яго былі і пагоны, і пасады, і магчымасці, і гэта вельмі разбэсціла яго, я бы так сказала, і далейшы яго лёс быў вельмі трагічны, як і фактычна лёсы ўсіх дыктатараў, калі яны паміраюць і калі яны сыходзяць. Гэта можна сказаць пра больш сучасных дыктатараў, Іслама Карымава, вот ягоныя дочкі мелі вельмі шмат магчымасцяў і фінансавых, і для самай рознай прамоцыі, а са смерцю бацькі іх лёс вельмі рэзка змяніўся, і вот усяго таго, на што яны маглі разлічваць. Атрымалася так. Узбекскія дысідэнты выходзяць з турмы, а Гульнара садзіцца туды. Пра гэта, напэўна, варта памятаць всім аўтарытарным кіраўнікам, якія вельмі любяць сваіх сыноў і вельмі прасоўваюць іх, таму што... Дарэчы, Юра, вот хацела яшчэ крыху іншы прыклад у сувязі з тым, як наследуецца ўлада, якое стаўленне да дзяцей згадаць. Это Паўночная Карэя, трэці кім краінай кіруе, так? Так, але я бы сказаў, як той казаў, што гэта хутчэй выключэнне, якое пацвярджае правіла. Так, сапраўды, трэці кім кіруе, і можа і, так сказаць, і чацверты будзе, але ступень таталітарнасці Паўночнай Карэі, она абсалютна беспрэцэдэнтная. І в этом сэнсе, калі нават браць рэгіён, то есть, умоўна кажучы, там Кітай, В'етнам, таксама краіны, так сказаць, не дэмакратычныя, але там ізноў жа і блізка нічога няма такога, вот як бы, каб дзецям перадаць, і ў тым же Кітаі якраз таксама, вот як в СССР было падкрэслена, што дзяцей як бы няма, іх ніхто не паказвае нікому. Не паказвае сваіх дзяцей Владзімір Пуцін. Так. Нават імёны мы не ведаем. Расія таксама не дэмакратыя, да, і прычым іх нават, так сказаць, хаваюць, дзе яны, што яны, так сказаць, там невядома. І уж тым больш не робяцца намёкі такія, вот, маўляў, так сказаць, прынц ці прынцэса. Не можам разважаць, але што можа думаць Владзімір Пуцін, калі зараз цяпер, мы все бачым гэты здымак, калі яны там на лыжах Александр Лукашенко, Мікалай Лукашенко і ён. Пуціна дачкі невядома дзе, ніколі на лыжах з ім публічна не каталіся. Ці это абсолютно як бы па-за нашай вядомасцю, а ці што мог гаспадар Владзімір Пуцін сказаць Лукашенку, што мог падумаць? Я думаю, што Пуцін в этом сэнсе чалавек, паколькі мы ведаем, адкуль ён паходзіць, з каких органаў, як бы он все-таки человек правілаў. І в этом сэнсе для яго, конечно, это адхіленне ад правілаў. Так не паводзяць сябе. Але думаю, што он думае так, што ж, у чалавека, умоўна кажучы, такая вот фантазія. Хочацца ему так, хай сабе, ім, маўляў, мне-то што, як бы... Хаця, конечно, такая, я думаю, некая такая ўнутраная усмешка, што ж, такі чалавек. І я, дарэчы, ведаеце, не ўпэўнены, што гэта цалкам той механізм, які вы кажаце, што это, маўляў, чыста такі палітычны разлік, што Коля стане прэзідэнтам. Не выключана, што это сапраўды як тая парада лорда Белла, а для яго она уже пераасэнсавалася. И для него этот хлопчик, уже подлеток фактично, это як бы таки живый талисман. Талисман, что я буду, я не проиграю, и есть человек, які меня любит, просто меня любит. Я памятаю калісьці колішняе яго інтэрв'ю Караулову, і калі ён как-то сказаў, што, ведаеце, я у себя в Дроздах, так сказать, там часам раніцай встаю, гуляю хоккей. І той пытае, а з кім? З ахоўнікамі? Не, сам з сабой, часам з сабак. Магчыма, это чалавек вельмі самотны. І тое, што ёсць хто-то, хто его шчыра любіць, свая кровь. Магчыма, справа в этом, я кажу, это уже такие дебри психологии, але не факт, что это просто холодный разлік, што, маўляў, я его рыхтую. Я, дарэчы, гартаў інтэрнэт, пагаварыў з нашымі калегамі з азербайджанскай службы. На постсавецкай прасторы Азербайджан — это адзіная краіна, дзе, в прынцыпе, эта перадача ўлады, яна адбылася ад Гейдара к Ілхаму. І я спытаў, а Гейдар так возіў Ілхама, как Лукашенко возіць свайго? Яны кажуць, нет.
и далеко. Да, его зрабілі там прадстаўніком у Радзе Еўропы, вот, але таксама дэталь, про якую можем мы з вами яшчэ паговорым. Яны кажуць, што магчыма таму, што Ілхам уже быў старэйшы. Ілхаму было 20 з чымсьці гадоў, і ён быў плейбой. Это казино в Монако, так сказать, там дзяўчаты, яхты. Гейдар был человек разумный, так он вырашыў, что такого сына не варто показывать и не варто як бы демонстровать. То есть его просовывали, он займаў посады, кудысьці, чтобы он там в Москву поехал з Ільхамом или в Вашингтон, такого не было. У Александра Лукашэнкі, як выглядае вельмі адрознае стаўленне да малодшага сына ў параўнанні з іншымі. Калі ён заварочваў канцэпцыю закону аб барацьбе з хатнім гвалтам, ён казаў пра тое, што ну так, даставалася і старэйшаму, і сярэдняму, але малодшага я ніколі. І бачна, што з малодшым сынам ён займаецца як бы, ну, фактычна ўсім, урокі нават разам робяць. І паколькі Коля цяпер, так бы мовіць, галоўны вучань краіны, то вся сістэма беларускай адукацыі, школы, нават расклад, калі прыходзіць у школу, залежыць ад таго, ну вот як прачнецца Коля, так, ці падабаецца яму біялогія, так. І у якую клясу ён паступіў. У якую клясу ён паступіў. Я не выключаю, што нават вот это у першыя дні замоўчвання трагедыі ў Ступцах звязаная з тым, што, магчыма, Александр Лукашенко не хацеў, каб вот Коля нерваваўся, каб гэта інфармацыя неяк на яго адмоўна паўплывала, каб імідж школы такой беларускай быў. Это мы толькі можам меркаваць. А вот як вы думаеце, дарэчы, ну, вы, можа, ведаеце, так сказать, па адчуваннях, а як народ да этого ставіцца? Причем я маю на увазе не там апозіцыю, не нават не адукаваныя сталічныя асяродкі, а звычайны беларускі люд, што называецца, з пэўнымі культурнымі, так сказать, уяўленнямі, з пэўнымі уяўленнямі пра ўладу. Ну вот, скажем, тыя ж людзі ў Стопцах, так сказать, дзе зараз вот эта трагедыя. Вот як звычайныя людзі. Факт ли, что яны так ужо радуются вот выгляду этого, так сказать, принца, при тым, что яны могуць падтрымліваць бацьку, яны могуць казаць, да, Александр Григорьевич, молодец. А вот такая дэманстрацыя ім падабаецца? Я думаю, тут спектр адчуванняў, рэакцый самы розны, ад іранічнай, злобнай, да, ну, нават, можа, і спачування, што школа, не мае школьнага нармальнага чалавечага жыцця хлопчык. З другого боку, можа быць і зайздрасць, бо не кожны мае магчымасць мець індывідуальныя урокі там на раяле, кітайскую мову вывучаць з рэпетытарамі, і бачна, што Колю адукоўваюць самымі рознымі, вельмі высокага ўзроўню рэпетытарамі рэгулярна яго так рыхтуюць. Не, ну тут, ведаете, тут, конечно, есть больше складанная, на мой вот погляд, проблема, что у нас часом, ведаете, так это, вот это монархия, там то-то. Монархия – это складанная штука. Монархия – это фактично боская легітымацыя. Монархия – это идея святой крови, якая перадаецца, вот, так сказать, с поколения в поколение. И в этом сенсе, да, сам Лукашенко харизматычны, так сказать, человек, и он змагаўся за ўладу, як-ніяк в 94-м годзе з рознымі, так сказать, и потым змагаўся. А вот сама идея, что человек, пакуль ніякі, мы мало што про яго ведаем, асабліва, так сказать, просты люд, вот эта идея, что як бы нам намекают, что, а может быть, вот просто человек этой крови будет нами править. Наколькі это як бы вписывается в беларускую культурную, гістарычную традыцыю. Я найперш скажу, як прапаганда спрабуе выбудаваць гэты вобраз. Ну вот мы бачылі некалькі гадоў таму, што вот Коля нібыта ездзіў у плацкарце, да? Гэты фотаздымак. Ну, паказваеш, значит, звычайны хлопчык, такі, як все, як з народу ў плацкарце едзе. Потым ён прыязджае кожны год і да пенсіянераў так нешта ім дарыць. З чаго, з якіх грошай? Ну, гэта так зразумела, як бы. Ну, такі рознабаковы вобраз Колі будуецца, спартовага, значыць, хлопчыка, так? Потым на яго накладаюцца яшчэ густы бацькі, калі, напрыклад, Александр Лукашенко на розных там мерапрыемствах спартовых сядзіць у атачэнні дзяўчын са службы пратаколу, эскорту. І можна заўважыць, што Коля таксама сядзіць ужо побач паміж вельмі часта дзвюма дзяўчынкамі, адна светлыя валасы, другая чорныя валасы. Это таксама вот это, напэўна, служба эскорту рыхтуецца ўжо, рыхтуе і суразмоўніц, там я таксама думаю, што нейкі конкурс ідзе на падзнаках, па знешнасці, па паводзінах тых дзяўчын, якіх пасадзяць побач з Колем Лукашэнкам. А гэта яшчэ, ну, мы маглі бачыць таксама рэальнага жыцця, якім жыве Коля Лукашенко, натуральна, мы не ведаем, але маглі бачыць некаторыя дэталі з афіцыйнай хронікі, калі, напрыклад,
Коля Лукашенко указываў, як станавіцца старэйшым сынам, сваім старэйшым сынам Лукашэнкі, сваім старэйшым братам Віктару і Дмітрыю. І гэта, ну, такі быў ужо бачна, што хлопец, які умее кіраваць, які умее указваць. Як рэагуюць на гэта людзі? Не пытаюцца ў нас людзей, як яны рэагуюць. Это вось гэтага сацыялагічнага пытання вынікі мы дакладна не даведаемся, але я ізноў уже паўтаруся, спектр можа быць самы вялікі, і я не думаю, што пераважаць будуць станоўчыя рэакцыі. Сёння на Свабодзе з вами былі я, Юрый Дракахруст, і моя калега Ганна Соус.